И вот так вот. Уже скоро места не будет, надо еще делать уголок славы. Сярод здабытых трафеяў гомельскіх ратавальнікаў зноў папаўнення. 2 грацыёзныя кубкі за першае і трэцяе месцы. На працягу 2 дзён наймацнейшыя ратавальнікі краіны спаборнічалі ў прафесіяналізме. Сёлета прымаючым бокам стаў Брэст. У чэмпіянаце па выратавальным нагаборстве «Асвод» спаборнічала 7 команд. И наша команда вышла на первое место по такой дисциплине, как выход катера по тревоге. Это основная дисциплина, считается, в «Асвод», по которой можно оценить действие спасательной станции, готовность спасательной станции, которая она проходит в ежедневном режиме. И наши спасатели должны своевременно оказать помощь терпящему бедствию, выехать по спасательной тревоге. Мы рады за нашу команду. Общекомандное место наше в этом году заняли 3-е место. Ну, выступили хорошо, в принципе, получили 2 кубка и в награду получили газонокосилку, чтобы поддерживать свою территорию спасательных станций в надлежащем виде, чтобы было красиво и хорошо. Отлично, Лёша! Спаборніцтвы праходзілі па некалькіх дысцыплінах. У іх ліку самае жыццёвае. Выхад катера па трывозе, падача выратавальнага круга і транспарціроўка манекена. І хто, як не ратавальнікі «Асвод», ведаюць цану кожнай хвіліны, бо прамядленне смерці падобнае. Тут гэта фраза гучыць не сколькі эпічна, колькі літаральна. Смена тревога. В районе пляжа тонет человек. Катер спасательный на выход. Па нарматывах на выратаванне тапельца ёсць не больш як 5 хвілін, калі чалавека яшчэ можна выратаваць. Далей, пры адсутнасці кіслароду ў целе адбываюцца незваротныя працэсы. Помогите! Але гомельскія ратавальнікі на спаборніцтвах і ў жыцці задачай спраўляюцца яшчэ хутчэй. Было нелегко, соперники все были достойные, сильные, но тем не менее Гомельская область заняла 1-е место по виду выход катера по спасательной тревоге. Мы показали лучшее время, значит, 2 минуты 23 секунды. Это отдельная дисциплина, считаю, что она одна из самых важных дисциплин. Дежурная смена выходит на катере к терпящим бедствия на воде. В это время в катере одевается водолаз, погружается там, где, к месту происшествия, где утонул человек, поднимают человека на поверхность и оказывается ему реанимационное мероприятие. В жизни у нас тоже случалось немало таких историй. Например, выходили по тревоге летом, по времени составило где-то минута 20 секунд. То есть мы уже были на пляже и уже водолаз работал. Спасли? Да, все нормально, все хорошо. Тут все зависит от слаженности команды, и чтобы каждый выполнял свое дело и сделали результат. Кожны выратавальны манёўр прадыктаваны самім жыццём. Крытычныя сітуацыі на вадзе здараюцца рэгулярна. Хтосьці плавае ў лодцы без выратавальных камізэлек, некаторыя на борт бяруць амаль што немаўлят. У топе парушальнікаў аматары спалучаць водныя працэдуры з прыёмам алкаголю. Папераджальныя меры дзейнічаюць не на ўсіх, так што парушальнікаў даводзіцца ратаваць. У гэтым годзе на водах вобласці выратавана ўжо 29 чалавек, 9 з іх дзеці. Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».